Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы наше абмеркаванне з палітычным аналітыкам Валерыем Карбалевічам. Добрый дзень, спадар Валеры. Вітаю. Спадар Валеры, уже шмат сказана і спрабавалі прааналізаваць сітуацыю з залётамі на тэрыторыю Беларусі найперш расійскіх беспілотнікаў, шахедаў, але вот тое, што адбылося буквально днямі, гэта залёт у паветраную прастору і на тэрыторыю Латвіі беспілотніка расійска, і як сцвярджаецца, з беларускай тэрыторыі, і зноўку гэтую тэму узнялі на паверхню. І таму да вас пытанне, ну, можа быць, паколькі мы з вами гэтую тэму ўвогуле пакуль яшчэ не закраналі, даўно вы не былі ў нас в эфіры, то ўвогуле ўся гэтая сітуацыя з залётам беспілотнікаў на тэрыторыю Беларусі, расійскіх, што гэта, як вы гэта ацэньваеце, якія мэты ў гэтай сітуацыі? Ну ці гэта просто так склалася вайна, ну вот так вот, шальная пуля, шальны беспілотнік? Тут цікавая сітуацыя ў тым, што ніхто нічога не тлумачыць. Афіцыйныя асобы не Беларусі, не Расіі, не Украіны, дарэчы, так і не спрабуюць неяк растлумачыць, што адбываецца. І гэта вельмі дзіўна. Ну вось сакратар Рады бяспекі Александр Вольфович намекнуў, што, маўляў, тут Украіна вінавата, бо адтуль ляцяць беспілотнікі. Але ж гэта не украінскія, гэта расійскія беспілотнікі. І ну, я не магу ацаніць як афіцыйную пазіцыю, скажем, заяву сакратара, дзяржсакратара саюзнай дзяржавы Дмітрия Мезенцева, што это правакацыя Вашингтона. Это ўвогуле, так сказаць, спешна выглядае, і лічыць гэта за некую афіцыйную ацэнку не выпадае. Маё тлумачэнне, ну, як мне падаецца бліжэй за ўсё, гэта тое, што украінскія вайскоўцы знайшлі механізмы, каб перапраграмаваць гэтыя дроны і дасылаць іх у іншы бок. Таму іншага больш рэальнага тлумачэння з гэтымі дронамі знайсці цяжка. Ёсць версія, што Расія тут адмыслова спрабуе нейкім чынам засылаць гэтыя дроны, каб нейкім чынам націснуць на Лукашэнку. Ну, гэта вельмі дзіўны спосаб ціску, я б сказаў. Тым больш, што, бачыце, беларускія ўзброеныя сілы спрабуюць змагацца з гэтымі дронамі, у паветра падымаюцца верталёты і самалёты, іх збіваюць. То бок нельга сказаць, што это некая такая узгодненая пазіцыя вайскоўцаў Беларусі і Расіі. Гэта сітуацыя непрыемная для палітычнага і ваеннага кіраўніцтва Беларусі. Яна дыскамфортная, таму што ўвесь час даводзіцца падымаць самалёты ў паветра. Гэта і не танна, і ўвогуле гэта скандальная сітуацыя. Я хочу сказаць толькі пра палітычныя наступствы гэтых падзеяў. Яны негатыўныя для беларускага кіраўніцтва. Па-першае, яны разбураюць тую канструкцыю ідэалагічную, што Беларусь не ўдзельнічае ў вайне, што над Беларусю мірнае неба, і дзякуючы менавіта Александру Лукашенко, ён гарант міру. І мяркую, што менавіта вот гэта ідэя Лукашенко гарант міру, гэта галоўная ідэя, з якой Лукашенко збіраецца ісці на прэзідэнцкую кампанію. І тут як бы ў самы крытычны момант, і тут, так сказать, такую свінню падклалі. А другі момант гэта тое, што пагроза з'явілася адтуль не чакалі. Ні з боку НАТО, ні з боку там суседніх краін, чальцоў НАТО, там Польшы, Літвы, Латвіі, нават не з боку Украіны, а з боку Расіі, галоўнага саюзніка, галоўнага хаўрусніка. Ось, і гэта таксама вельмі непрыемна, і не выпадкова як бы уцямнага тлумачэння
з боку палітычнага кіраўніцтва Беларусі пакуль гэтай сітуацыі няма. Але ці так ужо відавочна гэта для пераважнай большасці шараговых беларусаў, што гэтыя беспілотнікі расійскія, Таму што нават калі давялося прадстаўніку міністэрства обороны прызнаць, што былі збітыя беларускімі самалётамі ВВС два беспілотніка, то гэта просто называліся там типа, что беспілотныя летательные апараты, нішто за яны, ніадкуль яны, нічые яны, нішто не прогучала. А на фоне папярэдніх словаў вот той рэакцыі нібыта эмацыйнай Лукашэнкі ў інтэрв'ю расійскаму каналу, дзе ён казаў, што да вот с Украіны лётаюць туды-сюды, уже тут надоели, сцежку протапталі ў беларускім небе, надоело, что ну украінскія і все, адкуль это відавочна, что это расійскія? Ну, ведаеце, я думаю, что значная частка беларускага грамадства, якое атрымлівае інфармацыю з афіцыйных медыяў, з дзяржаўных медыяў, з тэлеканалаў беларускага і расійскага, яны шмат чаго не ведаюць пра тое, што адбываецца сёння ў Беларусі, вакол Беларусі. Вось там сёння Олег Гайдукевич сваёй ліберальна-дэмакратычнай партіі ладзіць нейкі кангрэс патрыятычных сілаў, дзе зноў жа выступае з тезісам, што з Беларусі ніколі нікому нічога не пагражала. Беларусь мірная краіна, Беларусь як бы прыклад міралюбства і так далей. І гэтыя тэзы яны гучаць увесь час, таму для аўдыторыі дзяржаўных медыяў сапраўды гэта незразумела. Але зусім ужо так перакруціць, сказаць, што гэта тут амерыканскія дроны прыляцелі ў Беларусі, не ведаю, натаўскія, ўсё ж такі цяжка у этой сітуацыі. І рано ці позна, калі гэтыя дроны працягнуць лётаць, ну, як бы нават самым далёкім ад палітыкі людзям стане больш-менш ясна, што гэта расійскія дроны, я так лічу. Таму што ну колькі можна это хаваць? Ну так, ну Гайдукевич, дарэчы, да, я памятаю, год таму, здаецца, ну что-то так, у 23-м годзе ён уже тады казаў, што якія ж тэрыторыі Беларусі расійскія войскі ва Украіну заходзілі, не было такого. Что вы тут все придумываете? Так что вот калі трэба иллюстрация для показки про тое, что у вочы хтосьці штосьці робіць, вот та самое, а кажут, что это дождик ідзе, так вот можно брать фото Гайдукевича и как бы все будет нормально выглядать. Але вот гэтае тое, што збілі, як это можна быць скарыстана ў двух баках, то есть вот як это можа быць успрынята, ці як это было ўспрынята у Крамлі, і ці не паказ гэта той же самой Польшчы, что вот глядзіце, на вашу тэрыторыю нешта там залятае, а вы баіцеся збіць, а мы тут не баімся, нягледзячы ні на што, чые гэта там дроны, натаўскія ці расійскія, галоўнае чыстае неба мірнае над Беларусю. Ну, бачыце, збіваць-то пачалі не адразу. Збіваць пачалі, калі гэтыя дроны сталі лётаць ужо над цэнтрам Беларусі. Спачатку іх не чапалі, яны самі неяк падалі, і толькі калі над Гомелем сталі яны, так сказать, кружыць, ўсё ж такі Гомель другі горад у Беларусі, ну вось тады ўжо трэба збіваць. Што тычыцца тых дронаў ці рэшткаў ракет, якія заляталі ці то ў Польшу, ці то ў Румынію, ці вось цяпер дрон заляцеў у Латвію. Все ж таки яны пролетаюць вельмі кароткую дыстанцыю, і суседзі, я думаю, нават не просто не паспяваюць зразумець, што адбываецца, а ўжо тым больш збіваць. Таму калі яны будуць лётаць вот таким роем, як цяпер над Беларусю, я думаю, што нешта падобнае будзе адбывацца. А як Кремль рэагуе? Я думаю, што Кремль рэагуе так, это ўжо не нашы дроны, мы іх не кантралюем. Яны уже перанацеленыя, перапраграміраваныя, і ўвогуле, так сказаць, невядома чые, хто іх кантралюе. Ага.
Ну все, да, говорит, мы уже передали свои танки, это уже не наши танки, это уже их танки, так и с этими дронами. Умовно кажучи, рэбы украинские их перахапили, там те перанакировали, это все уже украинские шахеды отрымливается. Может так пропаганда спрацаваць. Ну, тут можна прапагандзе бачыце, тут же ж логіка не патрэбна, тут патрэбна трапіць на, скажем, некае каштоўнаснае ментальнае поле, і там яна ўжо будзе працаваць, ніхто не задумваецца пра логіку. Да, что самое цікавае, калі вось гэтыя дроны былі збітыя, інфармацыя про іх пайшла, правда не была яшчэ каментароў ад прадстаўнікоў Міністэрства обороны РБ, але былі ўжо там, скажем, словы з украінскага боку, нейкія каментары і заявы. З'явіўся, як это кажуць, кружочак, які записали Гігін з Азаронкам, якія казалі: ну шо, провалилась ваша украинская ипсошка. Ну, мелася на увазе, что российские дроны тут доводилось. Сейчас мы придем, там расскажем вам всю правду. Правда, потом не пришли, нічога не рассказали. Ну, тако, у стылі Лукашенко, які абяцае, будет очень интересно, я вам расскажу, и потом что-то так неяк забывае про свои абяцанні. Але прапагандзе атрымліваецца нейкім чынам, ну, я не ведаю, перанакіраваць увагу беларусаў ад гэтых падзеяў спрацоўвае? Ну, бачыце, беларускай інфармацыйнай прасторы дзейнічаюць такія, ведаеце, жорсткія заканамернасці. Беларускае грамадства расколата, і то, што працуе на одну аўдыторыю, не працуе на другую і наадварот. Тут яны жывуць у сваіх інфармацыйных пухерах і дрэнна разумеюць, што там адбываецца у іншай прасторы. Таму казаць, на каго яна дзейнічае, на каго не дзейнічае, на прыхільнікаў Лукашэнкі мусіць дзейнічае, на іншых не, і наадварот. Тут, бачыце, праблема ў чым? Нема зверху яснай дакладнай установкі, як гэта трактаваць. І таму ўсе прапагандысты трохі збянтэжанасці і пачынаюць несці хто што і як той же Александр Шпаковскі заявіў, што тут ва ўсім вінаваты украінцы. Ну, як бы, да, виноваты украинцы во всем, ну, плюс американцы еще во всем виноваты. Як бы это таки универсальный отказ на все проблемы, которые есть у свете. Вот. Ну, але ясной установки нема, и тому тут есть певный ступор у пропагандистской машины, и они чекают, а сверху так само не разумеют, накольки можно мерковать, что отбывается, как на все это реагировать. Тому и такая дивная ситуация. Может быть, завяршаючы ўсё ж таки гэтую дронаўскую тэму, вось мы пачалі з дрона, які заляцеў у Латвію, нібыта з тэрыторыі Беларусі. Вся гэтая сітуацыя, якія на ваш погляд можа мець наступствы? Вайна пачала прыходзіць на тэрыторыю іншых краін, якія ў гэтай вайне не ўдзельнічаюць. Ну, вось пришла на территорию Беларуси, хотя тут удел Беларуси такие вельмі адносны. Залетают дроны ці рэшткі ракет на территорию Польши, на территорию Румынии, вось справа дошла до Латвии. То бок, война, якая ідзе доўга, якая працягваецца, яна тым ці іншым чынам пачынае ўцягваць і іншыя краіны. То бок наступствы такія, што небяспека павялічваецца для ўсяго рэгіёна ўсходняй Европы. Краіны ўсходняй Европы не могуць адчуваць сябе ў бяспецы. І гэта, як бы ўплывае на палітыку, на масавую свядомасць, уплывае па-рознаму. Але адчуванне небяспекі, яно павялічваецца. І да чаго это можа прывесці, пакуль цяжка сказаць, але гэта ўсё далей ад некага міру, безмятежнасці, спакою і так далей.
і ці не верагодна за ўсё что будуць спрабаваць заходнія палітыкі по патрабаванні заходняга грамадства вярнуць гэты спакой. А як яго вярнуць? Усадзіць за стол перамоваў ўсё ж таки там Пуціна з Зеленскім і дамагчыся мира на любых умовах. Галоўнае, каб как бы спакой быў у гэтым рэгіёне, каб ну как бы грамадства заходніх краінаў найперш ну как бы вярнула сабе спакой. Вот такое развіццё падзеяў магчыма, ці будзе прымус да перамір'я? Ну, наколькі я разумею, цяпер у заходніх краінах ідуць сур'ёзныя дыскусіі, ідзе пэўны раскол па пытанню, што рабіць далей. І калі казаць пра суседнія да Беларусі краіны, то яны гэту вайну адчуваюць значна больш, чым, скажем, далёкія краіны ў заходняй Еўропе, да якіх ніякія дроны не далятаюць. І таму настрой у гэтых краін розныя, калі краіны Балты, Польша настойваюць на больш рашучым, радыкальным дзеянні, больш рашучай падтрымцы Украіны, то палітыкі, чым далей ад Украіны, тым менш яны зацікаўлены ў нейкім больш рашучым дзеянні. Не кажучы ўжо пра тое, што у выпадку перамогі Дональда Трампа ў США сітуацыя ўвогуле можа моцна памяняцца. То бок ідзе дыскусія, і хто гэтай дыскусіі пераможа, пака мала зразумела. Хоць такія настроі прымусіць Украіну да фактычнай капітуляцыі, яны ёсць, яны існуюць, і такі варыянт зусім не выключаны. Проста яны, такія палітыкі, не вельмі разумеюць, што Расія на гэтым можа не спыніцца. Яна можа пайти далей, тому што калі атрымалася один раз захапіць вялізную частку тэрыторыі, то чаму не атрымаецца і другі раз? І вот эта дэманстрацыя слабасці для Захаду, яна вельмі дрэнная. Калі казаць пра перспектывы уплыву Захаду на сусвет, бо за гэтай вайной глядзяць на яе, сочаць уважліва краіны глобальнага поўдню, і яны могуць убачыць, што Захад стаў вельмі слабы з усімі магчымымі наступствамі. Вось таму гаворка ідзе не пра тое, хто пераможа, Расія ці Украіна. Тут стаўкі больш высокія. Гаворка ідзе пра лёс, пра ўплыў, пра палітычную вагу калектыўнага Захаду. І вось не ўсе палітыкі заходнія гэта разумеюць. Прогучала, я так разумею, такое ад Мелані, прэм'еркі Італіі, словы пра тое, што можа быць у гэтай перамовы магчымыя паміж паміру ва ўкраіне далучыць Кітай і Індыю. Гэта спроба спалучыць вось гэтыя два цэнтры, Захад, Еўропу і Азію. Ну, бачыце, тут ж на статус міратворцаў прэтэндуюць вельмі шмат дзяржаў: Кітай, Індыя, Турэччына, і Бразілія, і Саудаўская Аравія, і рымскі папа. А ўж як Александр Лукашенко прэтэндуе на статус міратворца, усім мы добра ведаем. Таму прэтэндэнтаў на гэтую ролю вельмі шмат, але пакуль ёсць праблема. Пазіцыі бакоў настолькі розныя, што пакуль няма парадку дня, пра што ўвогуле перамаўляцца. І пакуль такая сітуацыя будзе захоўвацца, то цяжка казаць пра нейкія перамовы, незалежнасці ад таго, хто прэтэндуе на статус міратворцы. У гэтым праблема.
Я б хотел зараз звярнуцца до выказыванняў, двух выказыванняў міністра замежных спраў Максима Рыжанкова у эфиры лукашэнкаўскага тэлебачання. Там были два выказывання цікавых. Одно датычна того, что палітыка краінаў захада у адносінах да Мінска не зменіцца до заканчэння войны ва Ўкраіне, і другое, что захад хоча, каб Мінск пачаў праводзіць антырасійскую палітыку. Давайте вось з другога пачнем. Буквально колькі дзён таму Лукашенко рассказываў про тое, что яго там нейкія вон англосаксы, ці там кто-то там нейкія там американского происхождения, нейкія там прадстаўнікі схілялі до того, каб ён заняў антырасійскую позицию, каб ён воеваў на баку Украины супраць России. И тут Рыжанков, ну, с аднаго боку зразумела, кому гэтыя словы скіраваныя, у якім накірунку, але чаго яны хочуць дасягнуць вось гэтым сваім выказваннямі? Ну, я спачатку хочу про саму позицию. Так, сапраўды краіны захаду резко адмоўна ацэньваюць саўдзел Беларусі у падтрымцы России, у агрэсіі России супраць Украины. И основные санкции, экономичные санкции супраць Беларусі былі прыняты менавіта пасля таго, як Беларусь падтрымала Россию гэтай агрэсіі, як з тэрыторыі Беларусі. Пачаўся наступ на Кіеў, пачаліся абстрэлы украінскіх тэрыторый, і адна з умоваў, які выстаўляе захад, гэта тое, каб Беларусь перастала падтрымліваць агрэсара. І толькі тады можа весціся гаворка пра адмену санкцый. Таму як бы тое, што кажа і Лукашенко, тое, што кажа і Рыжанков, у прынцыпе яны просто со сваіх пазіцый другімі словамі, но в прынцыпе яны кажуць тое самае, што кажуць краіны захаду. Толькі, так сказаць, по-рознаму антырасійскую пазіцыю, то бок не падтрымліваць агрэсію России, гэта не зусім антырасійская пазіцыя, ну, але яны так это трактуюць. А што тычыцца таго, што стаўленне захаду зменіцца пасля заканчэння войны, ну, ведаеце, сапраўды война вельмі моцна памяняе все, і вынік этой войны, і чым яна закончыцца, і гэта вельмі моцна памяняе весь расклад у рэгіёне. Таму в гэтым плане таксама ёсць пэўная рацыя, так? Пасля войны шмат што зменіцца, і статус Беларусі, роля Беларусі, але тут вельмі шмат залежыць ад самой Беларусі, ад самого кіраўніцтва Беларусі, якую яны пазіцыю будуць займаць. Таму казаць, што тоже Рыжанков кажа чыстую лухту, я б не сказаў, просто ягоная тэрміналогія, ягоныя словы, гэта іншае, але як бы, калі казаць пра сутнасць, то так яно ёсць. Ну, але калі вот я не кажу, что тут нейкія словы, нейкія конкретно глупства, але калі агучваецца, что, цытую, палітыка краінаў захада у адносінах Мінска не зменіцца до заканчэння войны ва Ўкраіне, а з другого боку мы чуем, что Мінск вось зараз гэтымі вызваленнямі палітвязняў падае сігнал захаду, нібыта, что ён гатовы да пэўных перамоваў. Калі яны разумеюць, что палітыка не зменіцца, то які сэнс у гэтых сігналах? Праблема ў тым, што беларускія ўлады падаюць зусім розныя сігналы. Зусім розныя сігналы і супрацьлеглыя. З аднаго боку, так, вось гэта вызваленне палітвязняў, вось увядзенне без візу, там яшчэ некія пэўныя міралюбівыя заклікі час ад часу гучаць з вуснаў Лукашэнкі, з вуснаў новага міністра замежных спраў. А з іншага боку гучаць зусім іншыя заявы, іншыя словы
некія распальвання варажнечы ў адносінах да захаду. Ну вось як бы апошні выступ по тэлебачанню беларускаму Александра Вольфовича, сакратара Рады бяспекі, такое ваяўнічае, антызаходняе, антыукраінскае. Вось, і таму нават калі б захад і хацеў адгукнуцца на некія сігналы, то і захад не разумее, на што рэагаваць. Таму што гэтыя сігналы супярэчлівыя і выключаюць адно другое, адзін другога. У гэтым праблема. І тут я так разумею, што до конца няма яснасці і дакладнасці у тым, чаго хоча афіцыйны Менск ад захаду. Тут як бы і хочацца, і колецца. З аднаго боку, і хочацца неяк зняць эскалацыю, каб была магчымасць пашырэння транзіту праз Беларусь, бо транзітны статус Беларусі – гэта важны, скажем так, ресурс, стратэгічны ресурс краіны. І калі Беларусь яго траціць, то гэта такі моцны удар по гэтым ресурсу. Лукашенко хацеў бы прызнання з боку захаду гэтых прэзідэнцкіх выбараў наступных 25-го года, прызнання яго прэзідэнтам, прызнання яго прэтэнзій на магчымы ўдзел у перамовах, магчымых па пытанню замірэння ва ўкраіне. Таму што калі гэтае пытанне не будзе вырашана пра статус, пра легітымнасць Лукашэнку, то і як бы пытанне пра ўдзел Беларусі ў перамовах падвісае, таму што незразумела, у якім статусе Лукашенко хоча ўдзельнічаць у гэтых перамовах, калі захад яго не прызнае прэзідэнт. Вось. І тым больш вайна зацягваецца, і невядома, чым яна закончыцца, і хацелася б мець некі план Б на выпадак, калі вайна, скажем, закончыцца не самым удалым чынам для Расіі. Ось. Ну, а з іншага боку, любы крок, які Расія можа палічыць здрадаю, таксама вельмі небяспечны. Глядзіце, як Лукашенко зарэагаваў, калі яго сталі абвінавачваць у тым, што, маўляў, дзякуючы ці за яго здрады украінскія войскі пайшлі ў Курскую вобласць, і менавіта з-за таго, што Беларусь адвяла свае войскі ад украінскай межы. Лукашенко тут жа пачаў вельмі моцна мітусіцца, пачаў казаць пра некія дроны украінскія, пачаў казаць, што трэць беларускага войска зноў падведзена да украінскай межы, і нават запрасіў з Москвы адмысловага журналіста Евгена Попова з тэлеканала «Россия», каб даць двухгадзіннае інтэрв'ю, каб усяляк заверыць Россию, что мы союзники, мы тут вам помогаем и так далее. То бок Лукашенко знаходится поміж такими вельмі супярэчлівымі жаданнями и супярэчлівай ситуацией. И тому ён спрабуе неяк адначасова гуляць на тым полі, ну и атрымоўваецца так, як атрымоўваецца. Калі правая рука не ведае, што робіць левая, і наадварот. Ну да, атрымліваецца, што нават калі ўлічыць, што гэтае вызваленне палітвязняў гэта як у тым ліку і сігнал захаду, то як можа нармальны чалавек успрыняць такі сігнал, калі адпускаючы адных, ты ў той жа самы момант садзіш ледзь не больш, але і іншых на гэтае ж месца. І ў той же самы час Губазік выходзіць у сваім тэлеграм-канале і з такімі допісамі типа тут вызвалілася 30 месцаў на лесапавале, рыхтуйцеся змагары. Ну такі как бы вот якая рэакцыя можа быць на гэта? Тут логіка якраз зразумелая. Бачыце, ужо 4 гады адбываюцца рэпрэсіі.
яны ідуць амаль кожны дзень нейкія паведамленні, кагосьці затрымліваюць, кагосьці судзяць. Вось, то бок рэпрэсіі перасталі быць навіной. Тым больш для замежнай публікі. Тут для беларускіх незалежных СМІ гэта як бы яшчэ навіна, хаця таксама ўжо перастала быць навіной некая руціна, да. А вот вызваленне палітвязняў – гэта навіна, гэта нешта новае. І таму як бы Мінск разумее, якая будзе рэакцыя. Тое, што садзіць, ну, як бы яно ўжо не заўважна, бо гэта просто руціна. А то, што вызваляюць, это падзея. І ну вот зрэагавалі ў Еўрапейскім Саюзе, сказалі так, добра, вітаем, адначасова заклікаем, каб усіх вызвалілі. Вось, то бок на гэты сігнал вызвалення зрэагавалі. І таму тут якраз логіка зразумелая ўладу. Ну да, менавіта таму Воскресенскі, які там прыходзіць і аж ад крыўды вочы ў яго слезяцца і расказвае про тое, что я вот тут вот обзваниваю, сустракаюся, дамагаюся, а ніхто нават дзякуй вот з гэтых вось латушкаў вячоркаў не скажа за тое, что мы робім. І правда потым забывае сказаць, колькі на месца тых вызваленых, правда не ведаю, якое ён конкретно дачыненне ўсё ж таки да працэсу прыняцця рашэнняў у гэтым накірунку мае, але садзяць іншых людзей, ну неяк апускаецца, ну таму што ну гэта ўжо звыклая справа. Так яно працуе. Ну так, вы тут згадалі сапраўды, што Воскресенскі, мне падаецца, даволі моцна перавышае сваю сапраўдную ролю. Ён уже гаворыць ад імя дзяржавы, гаворыць як прэс-сакратар Лукашэнкі. Гэта трохі дзіўнавата, і ніхто яго не папраўляе, не пытае, а ты ўвогуле хто такі, ад чыго імя ты можаш гаварыць. Таму трохі такая дзіўнаватая сітуацыя. Дарэчы, ад чыяго імя Воскресенскі заклікаў міністра замежных спраў Польшчы прыехаць у Беларусі забраць Анджэя Пачобута? Я думаю, ад свайго. Это уже ён так, яму так хочацца спадабацца палітычнаму кіраўніцтву, што ён уже тут, так сказать, пачынае некія такія дзіўныя заявы, якія ну, не павінен рабіць, так сказать, чысты прапагандыст. Так, а як жа ж яму так добра падыграў ягоны дружок Григорий Азаронак, который вот падчас абмеркавання гэтага працэсу і абурэння таго, што як это так, на яго заклік Сікорскаму прыехаць у Беларусь забраць Пачобута, МЗС Польшчы адказаў, што не з гэтым калабарантам, не гэтаму калабаранту нейкія там выказваць думкі з гэтай нагоды. Так Азаронак дастаў раяль у кустах з-пад стола, святыню, кавун ад типа нібыта вырашчаны Лукашенко, мазолістымі руками Лукашенко на зямлі ў драздах і кажа, перадай, вот Юрый, перадай гэты кавун ад Лукашэнкі Сікорскаму, можа гэта спадвігнет его прыехаць у Мінск і забраць Пачобута. Што да чаго? Прычым тут кавун ад Лукашенко, крый Божа, есці гэтая вось усё, і якім чынам Юрий перадаст яго Сікорскаму? Ну, ведаеце, спрабаваць аналізаваць ўсе гэтыя шоу прапагандыстаў сур'ёз, я не думаю, што ўвогуле мае сэнс, бо тут як бы кожны вычвараецца як можа, як умее, і іх галоўная задача спадабацца аднаму галоўнаму гледачу. Таму яны вычвараюцца тут рознымі прыёмамі такімі тэатральнымі. Дарэчы, давайте закранем яшчэ одну тэму. З гэтай нагоды нават такая завочная дыскусія атрымалася, я бачыў у эфіры «Обычного утра», бо я так разумею, спачатку вы былі ў іх в эфіры, а потым Сергей Чалы, і зашла тэма того, что вот выбараў гэтых так званых электаральнага працэсу на 25 год, дзе Сергей казаў про тое, что я прытрымліваюся свайго ранейшае меркавання, не пойдзе Лукашенко на выборы. Ему казали, а вот нам тут Карбалевич толькі што казаў, што ёсць іншыя зусім прыкметы і пойдзе. Ну вот
вы бачылі, не бачылі это, якое вы ўсё ж таки меркаванне вы прытрымліваецеся наконт таго, якая будзе тактыка рэжыма на гэтую электаральную кампанію? Ведаеце, першы раз мяне упэўніваў у тым, што Лукашенко не пойдзе на прэзідэнцкія выбары, а Александр Федута яшчэ напярэдадні прэзідэнцкай кампаніі 2006 года. І ён аргументаваў гэта тым, што якраз тады з'явіўся, так сказаць, у публічнай прасторы маленькі Коля сын. І вот Александр Иосифович аргументаваў тым, што ён будзе вельмі прывязаны да свайго сыну, і гэта яму моцна перашкодзіць, ён не захоча, так сказаць, уцягваць сына і на выбары не пойдзе. Вось, прашло ўжо колькі гадоў, і перад кожнай кампаніяй з'яўляюцца людзі, якія зноў жа упэўніваюць, што ну вось цяпер ужо Лукашенко не пойдзе. Таму мне цяжка нешта тут каментаваць, яшчэ акрамя таго, што ўсе мы добра ведаем. Конечно, можа здарыцца ўсё што заўгодна, і праблемы са здароўем стануць горшымі у галоўнага прэтэндэнта, ці штосьці яшчэ нешта такое здарыцца, але калі не здарыцца нешта надзвычайнага, не прыляціць чорны лебедзь, калі сітуацыя будзе развівацца паводле сённяшніх трендаў, то я не бачу нейкіх іншых варыянтаў, акрамя удзелу Александра Лукашенко ў гэтай кампаніі па ўсім зразумелых прычынах, галоўным чынам па той прычыне, што першае гэта цяга да ўлады, і другое проста страх небяспекі. Страх, што калі ён не пойдзе на прэзідэнцкія выбары, то гэта можа прывесці да, скажем так, вельмі цяжкіх і непрыемных наступстваў для ягонай сістэмы, для яго самога, для ягонай сям'і, і, скажем, лёс Нурсултана Назарбаева сядзіць у яго свядомасці і не дае магчымасці расслабіцца, і таму я думаю, што наўрад ці будуць нейкія іншыя варыянты. Ну, не вечны ж чалавек, ну, 25-й год, ну ладно, пойдзе, каб вот таким чынам абезапасіць сябе. Ну, можа быць, неяк давалачэцца ці данясуць да выбарчага марафона ў 30-м годзе. Ну, але ж ўсё адно, ну, час прыйдзе, і ўсё адно лясніцца гэта ўсё. То есть не разумее, ці вот до конца, даколькі будзе хапаць сілаў, а там як ужо будзе. Хай дзень заўтрашні сам пра сябе паклапоціцца. Ну, ведаеце, па-першае, усе дыктатары лічаць сябе вечнымі. Ніхто не можа з іх прыйсці да высновы, што можа быць нейкі канец. Другое, Лукашенко не стратэг, Лукашенко тактык. Ён не пралічвае на вельмі доўгую стратэгічную перспектыву. Ён рэагуе на сённяшнюю сітуацыю. Таму зразумела, што ён задумваецца, што будзе далей. Ну, але тут ён жыве сённяшнім жыццём, сённяшнімі праблемамі і рэакцыі на гэтыя праблемы. Таму ён зыходзіць з таго, што вось сёння ёсць такая сітуацыя, і ў гэтай сітуацыі трэба дзейнічаць вось так. А што будзе заўтра, прыйдзе заўтра, паглядзь. Вот по такому прынцыпу ён жыве, і гэта, дарэчы, дапамагло яму 30 гадоў трымацца ва ўладзе. І таму навошта мяняць тактыку, якая дае такі добры эфект? Ну, можа быць, хаця там ужо нават ужо пераемнікаў называюць, хтосьці кажа пра крутога, хтосьці па звычцы Качанаву, а хтосьці ўжо і Пяткевіч сюды прыплятае. Але это вот ці час гаварыць пра гэта? Я думаю, што не час. Гаворка пра пераемнікаў актуальная тады, калі сам уладар сыходзіць. Паколькі Лукашенко нікуды не сыходзіць, то ўсе размовы пра пераемніка проста не актуальны.
Матахары пытается, як вы думаете, что рабіць беларусам на зямлі, ну маецца на увазе у Беларусі у дзень не да выбораў? Э, Я не думаю, что у демократичных сил, у оппозиции, у сегодняшней ситуации есть некий реальный сценар, який може неким чином не то, что паўплываць на ходу кампании, але дать некие политичные дивиденды. Ну, вось российский вариант. Давайте все, кто супраць, придем там у апоўдзень, у 12 гадзін и створим чаргу, каб усе бачили, як нас шмат. Ну, вот як вариант. Больше ничего іншага асаблівага в этой ситуации зрабіць нельга. Ну, плюс ко всему, это повыкрэсліваць усіх, галасаваць супраць усіх і таксама паказаць чальцам выбарчай камісіі, ну а магчыма і мясцовай вертыкалі, сколькі праціўнікаў гэтага рэжыму. Ну, таксама варыянт. Праўда, наўрад ці мы даведаемся, якая ж колькасць сапраўды прагаласавала супраць усіх. Мы пра гэта не даведаемся, ну але хоць такім чынам можна паказаць сваю фігу кішэні. А ўвогуле пра стратэгію дэмсілаў, як вам падаецца, у чым яна на сёння праяўляецца, выглядае, ці ёсць яна і ці не тое, што ёсць, оно працуе на страту нейкіх рэйтынгаў яшчэ большую, чым яно ёсць? Бачыце, ситуация тут такая, что от тых ці іншых дзеянняў дэмакратычных сілаў мало што залежыць. І калі я чую дыскусію, якую главную мэту ставіць, якую главную стратэгію ўзяць на ўзбраенне зрынання рэжыма ці вызвалення палітзняволеных, у мяне адразу ўзнікае пытанне. Справа ў тым, што любая стратэгія прадугледжвае некія мэты, некія інструменты, некія рэсурсы, некі графік. З дапамогай этих інструментаў, рэсурсаў мы робім так і ў канцы атрымоўваем вось такі вынік. І калі глядзець вось з гэтага гледзяща, то мы можам сказаць, што у апозіцыі няма ні інструментаў, ні рэсурсаў на рэалізацыю ні адной стратэгіі, ні другой стратэгіі. Гэта вось такая непрыемная рэальнасць, таму гэтая дыскусія на трохі схаластычная. Я думаю, што адзіная рэальная сёння стратэгія дэмакратычных сілаў гэта самазахаванне, гэта назапашванне сілаў і сродкаў, гэта распрацоўку некіх праектаў, што будуць рабіць дэмакратычныя сілы, калі сапраўды рэжым пачне мяняцца. Ну вот это самая реалистичная на сённяшні момант стратегія, і нечага іншага сёння прыдумаць, конечно, можна прыдумаць на словах, но в реальнасці лёс Беларусі сёння ўпершыню можа вельмі шмат залежыць ад вонкавых чыннікаў, не ад самой Беларусі, не ад саміх беларусаў, а ад вонкавых чыннікаў, ад нейкіх геапалітычных перамен, якія могуць адбыцца зноў жа ў звязку з вайной ва ўкраіне. І вось тут мы вяртаемся да майго недаўняга эфіра з Мошасам Аркадіем, дзе ён сказаў, што на жаль ізноўку заходнія палітыкі, эстэблішмент вярнуліся да погляду на Беларусь як да такого сатэліта России, які лёс якога ўжо калі вырашаць, то у перамовах с Москвой там ці нейкім іншым чынам, тому что ну гэта ўжо фактычна згубленая тэрыторыя як суверэнная. Наколькі гэта сапраўды так? Вот як вы бачыце по допісах, по настроях заходніх палітыкаў, ці сапраўды вот такое ўжо стаўленне? Ну, можа, не зусім такое, але тэндэнцыі да такога стаўлення сапраўды ёсць.
і галоўная прыкмета гэтага это вот тая жалезная заслона, якая узводзіцца на мяжы Беларусі з краінамі еўразвязу. Это як бы заслона і матэрыяльная, маецца на увазе там і некі плот, некую сцену будуюць з усіх бакоў, і адначасова павялічваецца, скажем, праблемы для перамяшчэння беларусаў краіны еўразвязу, краіны Европы, павялічваюцца праблемы легалізацыі беларусаў у суседніх краінах Еўропы. І гэта сапраўды сведчыць пра тое, што да Беларусі ўсё больш ставіцца з гледзяча праблем бяспекі. Праблем бяспекі это першая, а ўсе астатнія праблемы адыходзяць на другі план. А зноў жа зразумела, калі ідзе такая вайна, калі мы ўжо казалі, што яна пачынае дацягвацца і да межаў іншых краін рэгіёна, то на першы план ўсё ж такі праблема бяспекі, а ўжо ўсё астатняе, там падтрымка дэмакратыі беларускай, яна адыходзіць у бок. Гэта ёсць сапраўды праблема, і як яе вырашыць, пакуль сёння не зразумела. Ці ёсць нейкі, я не ведаю, аўтарытэт, магчымасці у дэмсілаў гэтую праблему вырашаць, і найперш можа быць, што потым становіцца наступствамі гэтай праблемы. Гэта можа быць такое слово жорсткае, але там дзесьці ў пэўным сэнсе і дыскрымінацыя беларусаў за мяжой. Вот тыя праблемы, з якімі сутыкаюцца беларусы, і новымі праблемамі. Вот ёсць магчымасць іх вырашаць? Ёсць, але з кожным годам гэтых магчымасцей становіцца ўсё менш, бо траціцца той палітычны капітал, на грунце якога паўстала беларуская эміграцыя, беларуская дыяспара, беларускія апазіцыйныя цэнтры за мяжой. Гэта паўстанне 2020 года. Менавіта яно стварыла уяўленне пра жаданне беларускага грамадства да дэмакратыі, да Европы. І чым далей адыходзіць гэты год, чым далей змяншаецца вось той палітычны сімвалічны капітал, і на якім пабудаваны дзейнасць усіх апазіцыйных цэнтраў, тым уплыў і офіса Святланы Ціхановскай, пераходнага кабінета і каардынацыйнай рады змяншаецца не толькі уплыў на унутрыпалітычныя працэсы ў Беларусі, але і на пазіцыю краін захаду адносна Беларусі. На жаль, гэта аб'ектыўны факт, і зразумела, чаму так адбываецца. І на завяршэнне тэму, якую просяць просто наши гледачы, каб вы пракаментавалі, хаця не ведаю, наколькі яна такая важная, але мы з вами неяк раней абмяркоўвалі, што вось ўсё ж таки неправільна рэжым паступае, калі людзі, якія там альбо стаміліся ад эміграцыі, альбо паверыўшы нейкім абяцанням вяртаюцца, а ніхто гэтыя абяцанні там не выконвае, а людзей кідаюць за краты. Маўляў, трэба было стварыць прэцэдэнт. Я да чаго? Вось стала вядома, што Пратасевічу адмянілі шматмільённы штраф. Ён нібыта падаў апеляцыю, і штраф у размере 24,5 мільёны з яго знялі. І больш за тое, адпусцілі яго на адпачынак у Дубаі. Вот чалавек, які уладкаваўся на працу, не працаваў нават 6 месяцаў, а здаецца, што ў адпаведнасці з працоўным кодексам 6 месяцаў трэба адпрацаваць як мінімум, чтобы пайсці ў адпачынак. А тут вот не адпрацаваў нават гэтага, паехаў у адпачынак. Так гэта што, рэжым зразумеў, што трэба вось как бы гісторыю даравання гэтым вось тым, хто рэжыму насаліў, прадэманстраваць і абралі Пратасевіча. Ці як вот вы успрымаеце вот гэтую сітуацыю?
Ну, я б не зарабіў бы з гэтага нейкія такія далёкасяжныя высновы. Я думаю, што кейс Пратасевіча гэта кейс асобны, кейс індывідуальны, і на ягоны лёс як бы ўплывае рашэнне аднаго чалавека, а яны залежаць ад розных хістанняў, можа і эмацыйных. Спачатку Лукашенко быў вельмі моцна разлаваны, але калі Пратасевіч стаў публічна прэзентаваць тую пазіцыю, якую ён ужо прэзентаваў, то Лукашенко гэта спадабалася. Лукашенко падабаецца сітуацыі, калі ён бачыць зламанага праціўніка, калі ён бачыць праціўніка, які просіцца і просіць, што называецца, дараваць яму, і Лукашенко гатовы ісці ў такой сітуацыі на некія такія рэчы, якія даруюць. Вось, таму я б больш нейкіх далёкасяжных высноў з гэтага кейса Пратасевіча не рабіў. Усё ж такі індывідуальны выпадак. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца. Тым не менш, з вялікай удзячнасцю і спадзяваннем на хуткую сустрэчу я кажу дзякуй нашаму гостю, палітычнаму аналітыку Валерыю Карбалевічу. Раю ўсім падпісацца на тэлеграм-канал спадара Валерыя Карбалевіча. Ну і безумоўна глядзіце яго відэо выпускі на Радыё Свабода. Сам пастаянна гляжу і вам раю. Ну і подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак і расшырвайце, каб як мага большая колькасць людзей паслухала нашу размову і пачула думкі спадара Валерыя Карбалевіча. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь.